Выйсці ў эфір націскаем. Прывітанне, мае шаноўныя гледачы. Адразу папрашу вас, каб паставілі падабайку, падпісаліся на канал, калі вам падабаюцца такія відэа і такія гульні. Бо мне яны падабаюцца. Таму я на гэтым тыдні у іх і гуляю. Так, я адзіна не разумею, дзе моя трансляцыя. Ага, тут яна пайшла, бачу, у студыі, а вось на самім канале. І добра, вось яна на сваім канале. Супер. І гук маецца, ўсё маецца. Прывітанне яшчэ раз усім. Вельмі рады таму, што выглядзіце гэтае відэа. Ужо ў запісу, напэўна. Вось. І, як заўсёды, перад пачаткам пастаўце, калі ласачка, падабаечку, падпісачку. Упэўніцеся, што зрабілі падпісачку, па-першае. Вось. І мы пачынаем. Добрая музыка. Мне падабаецца. Працягваем нашу гульню. Нагадаю, што ўчора мы застанавіліся на тым, што будзем гуляць у асноўную лінію. Пойдзем на карабель. Па апісанні гэтай задачы у нас вылет з гэтай планеты, дзе мы сёння учора знаходзіліся. Так, Надзея Джонты. Бронированная футболка. Калі ласачка, давайте паглядзім, што ў нас там маюцца інструменты нейкія. Набор узломшчыцы. Так, гэта што? Запас гранатаў. Гэта нічога не дае. Ну, няхай будзе гэтае. Нагавіц нічога няма такого. Футболка няма. Зразумела. Талісмана ў мне таксама няма. Нейкія прадметы. І для задачаў. Зразумела. Што ў дачыненні да гэтых вось? Адчыняем. Супер. Што можа быць лепш за пракашку, правда? Яна можа выконваць зараз скокі на спідеры. Зразумела. Такое мне падыходзіць. І нешта яшчэ тут? Не тут. Вось тут. Павялічвае запас здароўя. Зразумела. Мы сталі больш жирнымі. Больш тлустымі. Што тут? О, ну гэта дурны навучка гэтая дурная. А тут трэба страціць трошки крэдытаў. Што яна дасць? Потым паглядзім. У дзённік адсточваем гэтую. Рэпутацыя да сракі насамрэч. Тут кепская, бо мы дыверсію зрабілі. Тут добрая, не ведаем чаму, ну няхай будзе. Яна мне падабаецца. Так, ну гэта проста лор. Дзе мой ровар? — 80? Так яно зусім тут побач. Дзе Вака? Вака. Вітаю, шановны. Поехали. Не, бля, я сюди просто так прийшов. Як там паліўныя інжектори? Супер. Давай усталюем их. І што? Типу, нейкія варыянты маюцца, не? А гэта што? О, у меня турелі нема. Усё? Это все, что я мог зрабіць? Лазерная гармата, ракеты. Ну, дзякую, усё. Гаўно пытанне, давай. Знаёмая дзеўчына нейкая. Новая праца для мяне. Каго пазліць?
And how do I know Ooh. Crimson Dawn won't burn me after I pull this off? You don't, but that's the game we play. And yeah, I play it better than most. You just have to sneak into an Imperial station and delete some data. Easy. In space? Ага. No, she's not ready yet. I'll be fine. I was talking about her. We'll get it done. Халера, вось гэта яна аторва. У цябе што, увогуле мазгоў няма? Окей. There. She can fly now. But the hyperdrive is still on the fritz. Oh, so I still can't jump. Guess the core worlds will have to wait. А, вось яно што. Ну добра. В такім выпадку гэта азначае, што мы нікуды не паляцім на іншую планету, але проста ў космас. Ship looks fixed up. You're sure it'll fly, Waka? She will. She probably will. Probably will. Паляцелі, што за Here we пытанне? go. Наш першы ўзлёт з паверхні планеты. Як мне падабаецца вось гэтае вось спалучэнне карцінкі ды музыкі. Трум. Ну, гэта ўжо састарэлае трум, але прыемна. Okay? Coordinates incoming. Got him. Take it easy on the controls, okay? Так, там пытальнік. Ти бачиш, ні? I got it. Alira, Да these гэтых coordinates are for 6,6 the чагосьці space там. First, you'll need a way in. Да гэтага не We disabled the разразумела. shipment freighter en route to the station. They were hauling Sansana. station. Sansana. Што like такое Сансана? spice. Not until it's processed. Pick it up and pose as the delivery. Паскарэння нема? Нема. What's with all this junk out here? Thank the solar winds for that. But don't worry, this ship can handle anything. Так, у такім выпадку There's the да ship. гэтага бліжэй. Blast the cargo loose. Uh-huh. Get us close while I fire up the tractor beam. І што далей? Drop the cargo or die. Raiders, just what we needed. Don't let them hit. Waka, I know! We have to fight. I can't get the cargo if they're firing on us. Just protect the Trailblazer. Hang on! О, shift запрацаваў. Так. Я хачу іх збіць. Дзе яны? Shooting at us. Ага, вось ён. Чаму гэта мяне Trailblazer's been hit. перакуліла? Я ж не перакульваўся. We're taking fire. Воу-воу-воу-воу, нешта з чуллівасцю мышы ў мяне. They hit us! Трэба яе зменшыць. Oh, come on! Ідзе, малая паскуда, ну. They're shooting at us. This is our lucky day. 2 ships to gut. More of them? Oh, come on! We were stealing this first! Воу. Trailblazer's been hit.
Так, перегрето. They're shooting at us. Давай сюди. Так, добре, -1 мається. Давай наступний. Trailblazers been hit. Wow. This thing can move. Right? Now, let's get the rest of that cargo. Подобрать, это уже взломано. There. Got it. Perfect. We now have Sensana aboard. I'll, put the space station coordinates in. We'll be fine. We'll be fine. Так, там наша космічна станція. А гэта што? О, 11.1. Гэта далёка. А тут 7.6. А давайте злётаем. Ось туди. Станція Ренпалі. Пам'ятаєте, тут був недзе питальник? Ага, зрозуміло. So, this is what we're breaking into? Yeah. Just don't do anything suspicious. You know what? Зрозуміло. I'm gonna Нам disable покуль ship туди flankers, нельга. Just in case. І що? Палівна станція? Traitor, you are in unauthorized space. Угу. Turn around or prepare to be fired upon. Negative. Our Darius G-class freighter ran into some trouble. Had to switch to this ship for your, cargo delivery. Of precious minerals. Precious, very legal minerals. Order the TIE escort into docking bay 3. Submit for inspection. Inspection? At least we're in. Right? Такое собі Alira, what are оптимізм. we stealing anyway? Nothing. You're deleting debts. Every syndicate in Mirogana owes Governor Thornton money. The records are on that station. So I find the data vault, delete the Pike debts, and Thornton thinks they've messed with his records. Wipe the data. Frame the Pikes. Crimson Dawn comes out on top. Why do I feel like Alira's using us? Because it's Crimson Dawn. Це правда, бляха, ти працюєш на нейкий синдикат, які тобі невідомі, просто тобі, мені, пробачте, сподобалося єйний твар, і все. Ніяких питань не задаєш, тобі пропонують ніяку працю. Про тупо пораджаєшся, ні спречок, нічого. Ля, єбучий ангар, як він виглядає суперськи. Просто невероятно. При гэтым у мяне яшчэ налады графікі, яны сярэднія, яны невысокія. Ну што ты сидзіш? Вставай давай. Вось гэта анімацыя была недарэчная. Не трэба яе было тут увогуле. Так, на F трэба было націскаць, так? Okay, boxes of Sansana. Okay, this is a lot. You know it's not too late to just hand over the cargo and get out of here. Что за непоследовность? Только что ты казал іншее. And this is how I get them. We're doing this. We have to. So you want me to just, what? Distract the imps while you find the data vault? Oh, great idea, Imps. Waka. Доброе I'll sneak слово, out of the imps. cargo elevator. All right. Alright. Gotta be alright. Што далей? Знайсці нейкае сховішча дадзеных 16 метров. Нам туды трэба ці што, не? Не. О, выйсце, не выйсце. Бля, дзе выйсце? Чакайце. Вось тут?
Ой, ні, докладно не тут. Ось тут? Ні. Скриня ніяка. Отчините двери для інспекції, кричить там ніяка кабета. Люди добрые, холера, 11. Ну, а тут ніяк? Не, гэта зламана, гэта не працуе. Тут санузел. Что тут? Что далей? 7. З чым узаемадзейнічаць? Ну, няхай. Сюды? О, чакай. Нешта там з'явілася. Нема бонусу. Павялічвае колькасць адреналіну, атрымліваем пры нейтралізацыі Нікса. О. Прикольно, прикольно. Тут што? Нейкія дадзеныя, многія лічаць і так далей. Нікс, гэта ты. Так, дзе гэтыя 9 метраў, як да іх дабрацца? Ёб твою мать, What did вось I дзверы translate гэтыя. next? Let's just sneak out and find a floor plan, unseen. The next job will be better. Давай, давай, давай. Конечно, все будут спинами стоять. Не поднять тревогу. О, гэта зноўку прымусовы стелс. Угу. Трэба нейкае азначэнне прыдумляць дзеля такого кшталту геймплея. Remember, the Pikes are not our guests. Feel no obligation to treat them as such. Ці коробки скинула. Не, тут нельга пройсці, бо гэта заўважыць мяне. Трэба ісці сюдою. We arrested a fugitive a while ago who tried to use the Good cover. Якая? I hear you have a sensitive shipment for this station. You know, there's a reason this ship succeeds when others fail. You see this? That's reinforced Durasteel plating. And the deflector shields? They're well named because... Нехто нас заўважыў з правага боку. You understand, right? Yes. Now about the shipment. Here, it's easier to show you. Come inside. Check out the laser cannons. Але па сцэнару тут не павінна быць ніякіх праблемаў, так? Дзяўчына, спакойся. Знайсці тэрмінал з дадзенымі... О, давай сюды. Усё ж такі падсучы геймплей нам больш падыходзіць, чым вось так, крадучыся за нейкім грузам. We're in. Terminal will have a floor plan. Then we can find a data vault. Так, гэта ліфт, правда ж? Там яшчэ нешта будзе, я ўпэўнены. Всё не просто так. Скрыня маецца, яшчэ штосьці. Просім тых, хто па сансановым тэлефонным канале звязацца з абслугоўвання. Калі б груз не знайшлі, маглі б катастрафічнымі быць нейкія наследкі. Усё, паляцелі ўверх. Давай. Хоп-хоп. Так. I understand. Ось так. Request a transfer, I've considered it, but but you're getting used to the life the extra money affords, aren't you? what can I say? Thornton makes it very difficult to leave. Так, гэта, калі што, вось гэта вот. Гэта сігналізацыя, правда? Толькі мяне заўважыць гэты белы. That's our terminal. Because we can't have Pikes just wandering around this station. Сур'ёзна. Which is why we don't. А то ён не будзе нават рэагаваць, правда, не? Так і ёсць. What's that? Hey, I know
У сэнсе ён павярнуўся, алё. Okay then. Халера ясная. Так, не туды? Okay, data vault. It's in the maintenance bay. All right. Тэхнічны. Let's get that door open. Адкрылі гэтую дзвер і вось гэтую. Hey, Kay, the officer's inspecting the goods. You found the files? No, keep her busy. I was just thinking, the Pikes run Miragana. Maybe instead of deleting their debts, you frame Crimson Dawn, tell Gorak everything, and get a big reward. Double cross Alira? Think about it. What's stopping her from cashing in on your death mark? Hey, I never told you about my death mark. Word gets around, Kay. Oh wait, she's coming back. Нейкая смяротная марка у нас. Першы раз такое чую. Трэці дзень гуляем, бляха, і першы раз такое чую. Вось гэта, бля. Так. Изи-пизи. Так, что там? I've, never met an imp before. Wait. I'm warning you. Target spotted! Rolling it back. Я вам дам зараз тривогу поднять. Captain said always look after your gear. What's happening? Иди, у тебя сценар. What's happening? What are you doing? You've alerted the station. О, вось яно што. Нельга чапаць камеры. Страляць салдатаў можна, жаўнераў. А камера страляць нельга. Зразумела. Так, нам сюды ў такім выпадку. Nothing to report. Over here! My unit was ordered to this village. They didn't want to pay taxes, so we burned their buildings to the ground. Uh-huh. All right, distract him, Nix. Ну, зараз він буде Chase стояти it away. спиною сюди. Hey, get lost. Needs is more discipline. What was that? Find some cover, Nick. Nix, we're spotted. А нічого, що на камеру зараз гэта все було? Ну, хіба що нічого. Так, камера крутиться, я так розумію. Зараз її на сюди глядіть, потім вона буде туди глядіть. Нам треба прокрастися під ёю. Угу. Ось так. Нічого смачного? Нічого. Скористаємося. We have an inspection coming up soon. You don't have to tell me twice. I still remember the last time. Still can't believe we had to dump that shipment. Neither can Thornton. О, скриня ще одна. Такие комбинации складаны. Так, это уже 8 из 10, коли что. А тут что? Я так разумею, гэта лифт опускался нам на голову. Так, знову поцушений геймплей. Вы там иди. Воу. Okay, guess it's time to go. Добре, трапим. Згинаемся и ползем. Так. Oh, that was close. Что там было уже близко? Ну ж недзе тут у технічних коридорах.
Ніхто тут вошкається, у сенсі. Унізі. Yep, still nothing to report. Там які двері. Кольки їх тут? Троє. Поглядите на эту дурость. Яна тут стоит. А я у 2 метрах от яе когось-то завалил. О, приехали. Сливианское железо. Боже мой. Так. Зараз все это зламаем. Евристичний процесор некий. Разумело. Так, нам сюда. Коридоры, наше все. Ага. Тут только Никс пролезет, так? Але где тут? Ага, во. Hey, Nix, the button over there. А нам треба схилиться, каб ён нас не зауважил. Угу. Умная почвара, разумная. Так, мы добрались до другого терминала, правда? Тут нічого ж нема іншого. Нічого нема. Так, треба взять гэта, конечно. Что оно будет просто лежать, никому не потребное. Так, добре, камеры. Треба вырубить их. Пробачте, забылся, что натиснуть треба. Так, гэтыя падказкі я не разумею, конечно, для чаго яны. 4. Раз, 2, 3, 4. Жоўтенькую мы згадали. То бок, давайте так, я першую поставим. Раз, 2, 3, 4. Першы квадратик, добра, яшчэ вось гэты ёсць. Так, і павінна быць яшчэ 3. Гэта 1. Раз, 2. Добра, у такім выпадку гэта 4. Гэта 4. Нешта вось з гэтага павінна быць. І гэта што? 4 палова. Няхай будзе вось гэтая. Вось гэта і вось так. Не. Так, давай так. Та йди в сраку. Так. Не. Уся херня, давай по новой. А гэта што? Энергобар'ер тех адсеку. Ось так. Усё выключили. Правильно, не? Тут гэтыя трое ездили. Ходили, пробачьте, не ездили, но тут ходили. Что гэта? Датычна не. Але яго неўстрашымага. Вас паведамілі аб тым, што мы чакаем прыбыцця неўстрашымага і што сам адмірал Ваніір уганаруе нас сваім прысутнасцю. Вам наказана бы хутка і пільна агледзець і заправіць карабель, не прыцягваючы ўвагі некаторым нашым дадатковым дзействам. Актыўнасцям. Ну. А куды мне трэба зараз ісці? Ой, 53 ўверх. Так. А можа мне туды, слухайце? Толькі там нешта чырвонае такое. Давай.
Так, яны не паднімуць ужо ж трывогу, правда, я іх проста расстраляю. Ось, каб я ведаў. You won't get me! For the Empire! It's a time shoot for the Empire! Это было складана, бляха. Адкрыць нейкія клапаны, зразумела. Гэта мне не цікава, тут яшчэ нейкая скрыня куфар. Множитель хуткасці. Это што? Тут мелася нешта цікавае, карыснае, не? Мы тут прайшлі акурат такі. О! Уключыць. Што гэта уключыць? Што мы уключылі? Музыка цудоўная. The floor plan said the data vault's here somewhere. Недзе тут. Што паглядзець? Дзе? З правага боку? Чакай, дзе? Ага, показалі. Глядзі ты. Нічога не трэба ламаць. Давай сюды, малая. Поехали, давай. О, як усё кепска. Нарэшце. Так, схиляемся, схиляемся, схиляемся. Тут нема нічога пакуль што. Нічога і нікога. Так, можна ўстаць у такім выпадку. Нормально оглядеться. Чому я її не зауважив одразу? Хто мені розповідає? Що, прийдуть вони сюди чи ні? Напевно, ні. Come on, hey! You're not supposed to be here! Тут нікого нема. It can't be good. We're going loud. Так, зрозуміло. What are you doing? You've alerted the station. Come on. Усё, гэта провал. Гэта быў провал. Дзе мы тут? У ліфт. Зразумела. Давай, поехали. О, в гэты раз. Бачылі, як Нікс праз сцяну прайшоў? Чаму я не заўважыў адразу гэтага афіцера? Вось хто мне распавядзе? Так. Нічога ж не было, нічога. Так, нам у той бок не трэба. Ага. А ты ідзі, як ходзіш? Roger. Nothing here. Нічога, нічога. Ой, там двоє. Так. Так. Там один стоїть. Може низом, не? Куди нам? Холера, да куди нам?
Я нічого не розумію. Так, подсушений геймплей. І гэта мы ўніз спусціліся. Ага. Узять, узять. З-за таго, што лічыльнік у нас зменшваецца, гэта азначае, што мы ідзем у правільным накірунку. Пытанне толькі. Угу. Мне ж там было ўзяць, не трэба мне гэтага. Калі што, мне з гэтай вентыляцыяй пашанцавала надта моцна. Ага. Гэта выйсці з іншага боку проста ад іх. Ад тых хлопцаў так. І куды далей? «18». Мне наверх трэба ці куди? Такое адчуванне, нібы так. На троих яны ходзяць тут. А ён жа ж тут проста працаваў. А ты ему па храпе. Што тут узяць трэба было? Узяць. Лесвіца. Мне падаецца лесвіца. Nothing to report. Яшчэ адзін лаз. All clear. Nothing to report. Let's go. This is a restricted area. Ходять, перешкаджаюць, не даюць пагуляць нармалёва, ну. О, Александр, прывітанне. Што яшчэ не дадакучыла гульня? Калі ўжо зноў танкі будзе? Сумуеш па танках? Учора. Не, сёння выйшла ж новая абнова, там у танках даволі грунтоўная. Танкі будуць, калі скончым. Наадварот, я стаміўся проста ад звычайнага гэтага тэмпу. Let's regroup. Типу танкі. І яшчэ дзве гульні якія-небудзь. Вось, таму вырашыў, што на гэтым тыдні буду гуляць. Што за гаўно, ну... Прыйшоў са спіны. Halt! They're headed our way! Calling for reinforcements. Stand your ground. We're pinned down! Close in. Take cover. Одразу. Command, suspect neutralized. А гульня, шчыра кажучы, пакуль што не, нам не падабаецца, насамрэч. Я люблю такія гульні, якія маюць нейкую гісторыю, тым больш зорныя войны, якія маюць увогуле свой сусвет нейкі. Даволі распрацаваны.
Так, пробачьте, что знік. Так, где мы были? Мы выходили отсюда и шли у той бок. Так. А по версии я пройду? Ну, я повинен был пройти по версии, правда? Давайте. Табок униз спускаться мы не будем. Ми паспрабуем все зробити ось тут. Разверх. Там тільки було двоє, правда? Но ми їх адвернемо увагу з допомогою Нікса. Nothing to report. Stand by. З допомогою Нікса. Так. Давай. О. Ще чапляється за это все. Давай. Оттягуй увагу першого. What is that? Подойди, погляди. What is that? Давай, подыходь. Так. Ну, гэта, канешне, выглядае па-дурному, але як інакш. Nix, need a distraction. Давай яшчэ раз. Толькі ўжо наступнага. Hey, get that thing. Давай, падыходь. That's not right. Што? Showtime, Nix. What was that? You're not authorized to be here. Ён мяне заўважыў праз гэтую сцяну? Як? Там яшчэ другі ідзе. Ай. What are you doing? We're board of the station. Заблоковано все. Так, хуйня, давай по новой. Цекно было. Хуйня, Миша, давай по новой, так? Механики, блядь, яны про сцену меня засекли. Ты разумеешь, не? Давай, девчина. Давай, поехали. Ось так, кладись спать. Какие там дадзены еще были? Угу. Put that blaster cannon on hold for me. Привітання усім. Бачив трохи людей глядіть. Чомусь з третьої частини почали. Так, давай далі. Так, короче, за стены не выходим. Бачу, есть тени, вот есть. Nix, put on a show. Be out there on a Star Destroyer. Get it out of here. What's that? Кто? Кого он? У сенсі не зреагував, а кого ти? Go put on a show, Nix. Яка дурниця зараз була. That thing. Давай, подиходь, худший. Час губляєш мой. I'll keep watch. Over. Hey, Distract him, let's Nix. check it out. You can't be here. Let's see what that was. Don't let it get away. Ой, холера ясна. Ну, якое шут? Ти здурив чи що? Нікс. Vermin. Back to our position. Ось Time to там. distract them, Nix. What is that thing? Search everywhere.
Ён пойде туди, куди треба, ці ні? Ой, нарешті. All clear. Ага. It's showtime, buddy. Давай, наступного. Let it get away. All clear. Not enough action. It's soft. Так, добре. Там один. О боже, наколькі їх тут, а? Are you new here or something? Don't say spice. Well, what am I supposed to say? That's what it is, isn't it? Just market resources and minerals. And say that next time. Ви серйозно? І гейти глядіть сюди, і той глядіть сюди. Йо, пересете, ну. Так. Так. Гети стоять спиною сюди. Тобок мені треба ніяк ось гетера витягнути, так, ні? Покласти офіцера, потім його. Чи наоборот. Що там, ГТ двоє знову пойдуть у ліфт? The locals ought to give us more respect. Угу. Так, Нікс, Need a оттягни distraction, увагу. Nix. You want to get experience on a bunch of Catch that thing! Get lost! Дякую Богу, мається таке. Куди? Ага. Можна відключити. Чу-чу-чу-чу-чу. Сигналізацію. Так, а куди мені? Ось сюди мені. It's showtime, buddy. Блять, ну серйозно? Ні, блін. Заябали. Щиро кажучи. What are you doing? You've alerted the station. Ой, тут і що злом треба робити. Ой, навошта їм шлем, коли я на броні гандик. Ой, ти не бачив. Напевно, вчора. Кратей, тут такий чоловік був, ну не чоловік, а іншопланетник. У його уся голова була така у 4 рази більш за звичайною. І похер, кулаком просто виносився. На раз-два. Механіка. Я еще вчора у кактусе застряг. Или что? Это было смешно. No signs of trouble. Так. Stand another day on this rock. Need a distraction, Nix. Давай, ходи сюда. Huh? Get that thing out of here! Давай, рухайся. Time to distract them, Nix. Не этого, коли ласточка, не того, хто знизу. Get out of here!
Яким хером ён знизу там подчепився, а? I can't stand those things. Not easy. Nix, need a distraction. Ой, дурниця. Get it out of here! Ти серйозно, Нікс? Distract him, Nix. Ён прийшов до мене, бляха. Get rid of that thing! Nix, it's showtime. Давай, подиходь. А чому ви то її не відреагували так? Бляха-муха. Заебали. Паскуды. You're not letting up. Давай, давай, спрыгивай. A trespasser! Doing? You've alerted the station. Ну, як же це бесить. Так, що можна іншого придумати? Can I get over there? Упасть не? Нельзя. Дун-дун-дун-дун, давай вниз. Никс, подойди сюда. You! Stop! Follow my lead, Nix. Яке ёбнутая механіка все ж таки. What are you doing? You've alerted the station. Showtime, Nix. Don't let it get away! Can't argue. Так, добре. Нешта ўжо ёсць. You can't take 2 steps around here without running into a dang. І не трэба яго. Гэтага, хто ўнізе. Go put on a show, Nix. Chase it away! Yes, sir. I'll make a report if there's trouble. You're jamming this frequency. Так, ось цікаво тільки. Ну куди ж ти? Гэта яны на троп зрэагавалі так, ці не? Nix, put on a show. Everything's quiet here. Don't let it get
Угу, зашибись. Что, ты подойдешь до меня? Trooper is down. I repeat, Так, trooper is гэта down. на труп. А чаму ў мінулы раз ніяк не адрэагавалі? Заебись просто. Давай, давай. Бум, тебе. Get in their faces. After her! What are you doing? You've alerted the station! Так. Не разумею, чаму ў першы раз удалося гэта прайсці, а зараз не атрымліваецца ніяк, чаму яны рэагуюць на гэты труп. Ён жа не можа знікнуць, правда ж, не? Давай, поехали ўжо. Хоць бы кнопку зрабілі тут. А то прыходзіцца чакаць. Так. Хлопча тут не адзін. Добре, поклали, пайшлі. Давайте спрабуем тут, по центру можа. Будзе лепш, той спіною да мяне стаіць, так? Тут нешта можна скрасці. Knocked me right off my spear. If it weren't for the armor, I'd be dead. Smell at my location. Over. Ой, ёб твою мать, ну. Ой, гэтыя шэрыя підарасы, як яны заенчылі. А можна тут кнопку просто такую перезапусціцца, а? What are you doing? You've alerted the station! Абавязкова трэба чакаць гэтага маналогу. Што ты робіш? Здаецца, ворагі тут бачаць толькі перад сабой нічога, што збоку. Так і ёсць. Так і ёсць. Тут ужо гэта вызначана, што яны бачаць выключна перад сабою, то, што збоку нават. Яны гэта не заўважаюць. Вось, пры гэтым пры ўсім ёсць сцены, праз якія яны глядзяць і бачаць усё. То бок, калі вось так ты павінен па стэлсу. Да пайшлі ўжо, блядь, ты заенчыў. Казліна малая. Keep moving, Nix. They're headed for us. Get cover, Nix. Карацей, іды... Вельмі шмат умоўнасцяў. Search the area. Вельмі шмат умоўнасцяў, якія тут трэба вызначаць. Недзе чапляецца на сваімі каленямі, недзе не. Так, у такім выпадку. Глядзі, што будзем рабіць. Першага будзем адцягваць увагу, другога мы будзем проста падкрадацца збоку і класці яго, бо да яго афіцэр стаіць спінаю. Но ўжо потым будзем... Нікс. Nix. Курва малая, дарабі працу. Don't let it get away.
Не, ну ты паглядзі на гэта, а? What is that thing? Падыходзь, не пытайся. Roger. Stay alert. Так, да гэтага мы просто падыдзем збоку. Гэтыя двое сыдуць, мы гэтага пакладзем зараз. З тымі, як і было. З афіцэрам і вось гэтым. Creatures or biological samples. Time to distract them next. Спачатку афіцэра, потым салдата, жаўнера. Давай, хутчэй, хутчэй. Што? Ой, я ледзь не спужаўся ўжо. Так, зараз пачакаем, пакуль камера адвярнецца ў іншы бок. Пройдзем і збоку зноўку завалім гэтага белага. Ага. Ты ж жартуеш, блядь, ну. Нікс, ідзі дзе-небудзь там. Блядь, ну ён тут валяецца, ну. They won't quit! I think we're clear. Ідзе ў сраку. І спачатку, блядь. Конечно. Давай, давай. Roger that. I'll be on standby. Тут трэба дадаць музыку з гэтай вёскі і дурняў, памятаеце такое? Калі ўжо у 10-й раз праходзіш адно і тое месца. Copy that. All quiet here. You run more drills. I'm gonna stay on patrol. I got jumped by some criminals in It's showtime, buddy. Discover getting too confident. Don't let it get away. Нікс, блядь. Showtime next. Come on, just shoot it. Якога хуя ты мне можаш распавесці, чаму ты кідаешся ў ту працу? Somebody just blasted. Мяне бесіць, таму што ў мінулым відэа, калі вы паглядзіце другую частку, там быў момант, калі Нікс валяўся па хвіліне. Мне трэба было, каб ён хутка перамясціўся ў іншую кропку. Не мог, таму што гэтая курва ляжала сабе. А тут ён ляжыць пару секунд і сыходзіць. Ой, дурніца нейкая. Давай сюды. Creatures or biological samples. Next, put on a show. New here or something? Давай, давай. У сэнсе ён на мяне глядзіць. У сэнсе ён на мяне глядзіць, алё. Гэта пиздец. Што там такое ўжо здарылася, што ён на мяне павярнуўся?
Сядь. Did a number on me. Пу-пу. Ты пойдешь куда-нибудь или будешь так стоять? All right, distract him, Nix. Shoot it! What was that? В сенсі, блядь. They're coming our way! They're coming our way. Бау, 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 бау. What are you doing? You alerted the station. То бок яны гэты труп яны заўважылі праз гэтую бочку. Клас. Просто выдатна. Чалавек, ты пойдзеш сюды, не? Go put on a show, Nix. I take his quarter. What is that thing? Sector's clear. Новая анімація. Віншую. А на сцену можна залезти справа? Гэта куды-сюды маеш на ўвазе? А, на стену. На сцену. На стену справа. Вось на гэта маеш на ўвазе, так? Хз, да, можна. Цікаво, чаму яна так падмаляваная была толькі акрайчыка жоўтая. А далей? А далей неяк сюды, туды. What's your status? Over. Ну, гэта выглядае просто капец. Што, ніякай рэакцыі ні ў кого? Ну, давай. Не, яны жоўтыя становятся. Market resources and minerals. And say that next time. Так. Давай уже сыходь, не? Looks fine to me. Backfield station. Yes, sir. Так, гэтыя прайшлі.
No matter where you're posted in the galaxy, your blaster still works. Get it out of here. Get lost. Nothing personal. Так. Так. Зараз тут будуть із ці двоє. Треба дати їм пройти у таким випадку, потім ніяк перескочить. Офіцер і офіцер сюди глядить, добре. Так, куди глядить камера? Угу. Придеться чекати. Let's wrap this up. I once got pinned down for 6 hours before the bombers came in. Rebels ran pretty fast after that. Там є ніхто? Ні, іде, не іде. Де гэтыя двое? I almost got stepped on by an AT-AT. Just missed me. Commander wasn't so lucky. Я їх не бачу. Давай, наверх. Я нічого не бачить, ні. Все, закривай двері. Collect some debts. Бля, я надіюсь, гэта кропка сейву буде, бо гэта просто трэш. Яны нічога не бачаць. Здаецца мне, што тут трэба праходзіць нічога не збіваць, нікога не збіваць. Патрэбна быць нейкая сцежка, дзе просто трэба сачыць за таймінгамі. Так і ёсць. Ты абсалютна правы. То бок тут толькі адзінае, што можа быць, гэта калі табе ўжо дазваляюць акшн зрабіць. Усё. А дагэтуль ты павінен просто знайсці гэтую ебаную сцежку і ўсё зрабіць так, як These files are impossible to чакаецца understand. ад цябе. What are you? One of Thornton's guys? Whoa. Што гэта за гаўно? Yes? No, you are an intruder. And if you don't want me to sound the alarm, you'll get me out of here. I'm sorry, you are? Boss Knock. Бос? I'm Thornton's bookkeeper. A fancy name for a prisoner. I thought prisoners were usually in, cells. They call it creative punishment. It's what I get for being so smart. All the governor's bribes, kickbacks, shady deals, they all go through me. Kate, we gotta hurry this up. Just pick who you want to pin this on. Let's help each other then. Scrub some records for me and I'll get you out of here. Deleting data? Easy. What do you need? Пайки, конечно. У сенсі. All right, Boss Knock. Wipe all the peg debts you have on record. Someone wants to get Gork in trouble, huh? Brave, sure. Stupid. Maybe. I'll wipe them. And meet you in my extraction cruiser. Extraction cruiser? I've had a long time to plan this, intruder. Get it moving from that terminal behind you. Термінал за мною, де? Okay, Boss Knock. Нема тут. What do I do? Call the cargo elevator. Отримай доступ до комп'ютера. You did it, intruder. It's moving! Great. And my name is Kay. Кей. Чомусь ці голос його змінився. Що, ми знову будемо с... Не, я сюди не хожу. Мне хапило. Так. So, extraction cruiser is acting up. Any report here? There's a bundle lock. That should give her a power surge. Так, мне вниз треба, правда? Ні. Тут ось так треба. Там
чырвоныя сілавыя гэтыя. Поле. Давай, боснак. There. You good? Yes, follow me. I will lead us out of here. Anything to report? Over. You're going to drop this energy barrier or what? I thought you had this all planned out. I do, and I plan for you to drop this energy barrier. Трошки лута. Kay, get back here. The Imp's not buying it. What? I've locked the Trailblazer down, but they're trying to pry her doors open. Hurry up! I'm coming. Any more Pike visitors coming? Сенсі. Yes. Why do we let scum like that up here anyway? Seeing the scale of our operation keeps them alive. Так, а атакаваць можна ці не? Не, нельга. Трывога павінна быць на нулі. Yeah, let's go. Ось так ось. Зрозумела. Understood. I'll keep watch. Door's closed. Need you to open it. Yeah, I got it, Bosnock. Та-да-да-да-дам. І увесь час на кукішках. All clear. Wouldn't it be faster if I carried you? What? I'm not leaving my stuff here. Hey, the other door didn't open. You sure you pushed the right button? I'm learning as I go here, Bosnock. Wait. Okay, here we go. Whoa, hey. What'd you do? I'm falling. I don't know what happened. I pushed a button. Find me! Intruder! You have to get down here! Hey, so how'd you end up here? An imp with no sense of humor caught me counting the buck gods. Hey, intruder, someone's coming. Де, куди? А. Bosnock, you there? Uh-oh. Знов гуляємося у пацука. What you're doing here? You know, this is why you get that promotion. You can't keep your nose out of other people's business. How did you even get down here? Так. А там не отчинить ніяк, слухайте. Are you threatening me? I'm just saying, it would be such a shame if someone blasted you. Ой, I'm боже. calling this in. I'm not letting you out of my sight. Куди? Як? На що? Чекай. That's it. I'm sounding the alarm. Get some cover, buddy. Calling in backup. Да, блядь. Блядь, ну что за хуйня? А чого у меня нема гэтых лечилок? What you're doing? Я лікавацца не могу. І прайсці тут нельга, так? Нельга. Хіра нейка. Are you threatening me? I'm just saying, it would be such a shame if someone
calling this in, and I'm not letting you out of my sight. Усё, не? Whew, that was lucky. We got more bucket heads. Secure the exit. Цю сраку. О, боже мой. I ask you what you're doing here. Так, колькі тут гэтых бакаў? Адзін, другі, трэці і ўсё. Out of other people's business. How did you even get down here? Would you like to know? Talk like that is going to get you blasted. Are you threatening me? I'm just saying, wouldn't it be such a shame if someone blasted you? I'm calling this in, and I'm not letting you out of my sight. No hiding now, Nix. Так, зараз яшчэ прыляцяць хлопцы. We got more bucket heads. Get that intruder. Oh, quick! Hello? Command. Blaster! Deploying. Find cover, Nix. Command, do you copy? I need backup. Усё, не? These energy barriers don't have a terminal. Find a way to take them down, intruder. Знайсці спосаб. Зразумела. Ось так. Nice trick. Now let's go. Ой, не, ну гэта тупа. Слухайце, гэты ўзровень, вось гэтая місія, гэта самае тупое, што было на бягучы момант. Corridor plan. Yeah, Гэта no, просто flawless. суцэльны калідор. Просто. Інакш не назавеш. Просто калідор. Сорам на вашыя галовы, Ubisoft. Did that work? Beautifully. Scanning contents for delivery. Cargo not recognized. Authorization from hangar control bay needed. Sounds like you need to override the cargo authorization. I heard. Where's the hangar control bay? Up ahead. There's a possible intruder near the cargo bay. They won't quit! I found you! Хто там яшчэ? Лут понад усім. Давай. 500. We're not getting through that hangar with all those troopers. Maybe we can get them out of here. Так. 3. 3 у сувязі. Раз, два, три. Першае ёсць, другое таксама ёсць. Вось так. Не. Вось гэта другое. Вось гэта трэцяе. All right then. Okay. Stormtroopers are clearing out down there. This is our chance, Nix. Let's get back to the ship.
You okay, Nix? We'll be fine, buddy. А ён мовчить. Ей, куди ми прийшли ввогуле? Тут же ж нема нічого. Stop right there! Hi there. Waka, drop the cargo ramp. Let us in. Us? Who's us? Just open the ramp. Something's wrong. It's jammed. I'll fix it. If you want to live through this, you'll get that thing open. It's not my fault. I told you she wasn't ready. Just figure it out. Opening fire! There's a lot of troopers out here. I get it. Just don't let them hurt the Trailblazer. Дык, а куди мне садиться? Не, ну ты, блядь, козел. Где увоход? Да. If you want to live through this, you'll get that thing open. It's not my fault. I told you she wasn't ready. Just figure it out. Все зрозуміло. There's a lot of troopers out here. I get it. Just don't let them hurt the Trailblazer. Ramp's down. Get that cargo on board. Hey, who's cargo? I found her! Это можно подобрать. Да ёлы-палы. Зашибись. Бля, там такая купа их была. Oh, no, no! That was our way out! Then we'll make another one. Но Use the boosters. Get us out of here. They're locking us in, Kay. We can make it. We're out. что ты поспеешь? Not yet, we aren't. Ties are still on us. Oh, we need to get away from this station. Fly back through the debris field. Ties hate it in there. The ship can't take another hit like that. Okay, I'm serious. They're gonna keep coming. Go, go! Don't get me killed now, intruder. Not after all that. Мяу. Збили. Треба дочекати, покуль відчиняться. Шинелі бігім.
Мне що, їх треба знищати? Ні, я, звісно, не розумію. Вони що мене хутко не знищають тут. This is bad. All right, you see that Imperial comms relay? We get over there, we wipe its data, and the imps forget all about us. Right, okay. Guess I'll need to take out these ties first. That's on me! Так, Can't slice добре. that relay with these ties on us. I'm on it! Oh, that's it. We've Все? lost them. Дякую. We did it. We did it. Who's this guy in the jar? Bosnock. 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 Good. Yeah. А хто це Hey, там у get слоїку close to the каже? relay and I can wipe the system. Just need a few seconds. Uninterrupted. Ось так просто? Okay, are we good? We're all clear. Let's get back to Miragana. Quick. Да, миссия, конечно, такое себе на этой станции. You all good back there, Bosnock? Oh yeah, been a while since I felt a rush like that. You guys do this a lot? So, is this guy joining our crew, or... We're not a crew, and no, he is not. Так, как эту анимацию можно не сократить, бо занадто довго летим.
does it. Ну, дякую Богу, на місце. All right. Lyra better be impressed. Yeah, I'm sure they'll let you play Sabak. However it is you do that. У хвостовій частці, де? Ось тут? Для Нікса наш навод не знімається. Ого. Нікс, ти де? Давай тобі обмотаємо бусики. Може тут? Кластер предмети, дзённік, репутація, банк дадзених. Што гэта? Нікс, во, вусики табе обмотать. Усё? Ну, няхай будзе так. Што з бластером? Знешні выгляд. Лепей такі. Матэрыялы нейкія з'явіліся. Для дымавой бомбы патрэбны гэта памнажальнік. Так, за Лірай вам паразмаўляць. Паляцелі ў такім выпадку да Ліры. Чаму ты не сідаеш на яго? Nix? I'll be back soon. Don't trash the place, Bosnak. Забаронена. The Empire needs you. Best come around here Serve too. your galaxy. Accomplish great things. Kay, how's it going? I'm a little busy right now. Yeah, you any good at Sabak? What? Yeah, I'm from Kanto Bite. Good. I got some high rollers looking for a challenge at McCall's. Go take their money. Добрая прапанова. Мы только што перавалілі частку з зорнага флоту. І ён кажа, не хочаш пагуляць у карты ці што там? Якіясьці сабакі. 201. Не туды мы пабеглі. Гэта ён мне казаў пра гэты бар, а я ўжо чамусьці сюды і накіраваўся. Дзе яна там? А, гэта трэба бегчы на базу. Сюды, потым налево. Праз рынок. You said this jacket was authentic. I am tired of this Гандляр? farce. Гандляр. Дзе мы тут? Трэба назад ужо бегчы. Get your specialty items here. Says here you О! Это не твое. Я полечу, что тут можно поесть что-нибудь. Ooh, something smells smoky. There's something missing. Think it needs a little more meat. Давай, давай, давай. Much for the little guy. You meet him? He's pretty special. Не Yeah, продается. he's not for sale. Come on. I'll throw any portion on the house. Careful. He bites. Так, недзе тут.
Давай, девушка, розповідай, що ти мені You даси. get it done? Yes. There's something else. What is it? Thornton's bookkeeper is on my ship. He's looking for protection. Knows every deal the governor's made in Miragana. That is unexpected. I'll send a contact to pick him up right away. So, do I finally get to hear all of Crimson Dawn's secrets? Just one. The bounty hunter who's been chasing your death mark? Her name's Vale. And she's got a rep. Huh. Угу. Guess that means I have a rep too. In this line of work, it pays to be anonymous. Ой, що ти таємниця за таємницею. Угу. Waka, Boznok's getting picked up. And, Я за це hey, отримав 500 what's кредитів, the що? next part you need? I Боже. can't stay on this moon any longer. Yeah. One thing at a time here. Before we get fixing the О, hyperdrive, you need to upgrade your speeder. Oh, come on, Waka. I already did that. Знову Why навіщо? does it matter? Oh, you'll see. Come meet me at the Marketplace Cantina. It's more private than McCall's. Okay, you're starting to get a rep. You know what that means? That I need to get off to Shara fast? It means more work. I got a nice curated list of jobs here for you. And I'm not the only one. Lots more people will hire you now. Oh, thanks, Dunka. K-Vess, come see me at McCall's. Is that a threat? A peace offering. Капздец. Усього тут стільки поз'являлося на гэтай. Дайте поїсти. I could go for that. Нарешті мені щось знайшли. 200 кредитів за їжу. Ми тільки що 500 отримали. Что за хуйня? Люди, вы что? One Che Mosca, please. Ужас. Як гэта працуе, Ubisoft? Вы што? Сёння серыя просто нейкіх расчараванняў. Hey, look at this. Wow. Шашлык з кукурузы. Huh. Looks like it's all grown right here on Tashara. Чай Моска. ФХ. О. Let's eat. You first. Окей. Oh, better than Brem's fish and grits, huh? Ты так само еси что-нибудь уже? Джей. Так, это что, такая мини-гульня заместо того, как поесть? Цікаво, конечно. Это не я з ГТД было. Знову кукей. So much flavor in these peppers. Hey, great work on this dish. Я чомусь ти подумав, зараз він скаже, дай 5, і він їх тим лязом по руце. Бах! Пек-пек-пек. Попкорн! И что? Нет, это забавно, коли что. Знову на кей буде, не? На L. Не отрималося. Oh, it's okay. It's ready. Ты есть и будешь, не? Ай, боже, блядь. Не то. This is so good.
It's sweet and smoky at the same time. Задолго. Як по мне, это, бля, было задолго. Эль. Джей. Эй. Delicious. Все хутчэй і хутчэй. Зацягнута. Все ж таки. Але прикольно. Прикольно, што маецца нейкая такая гульня ў гульні. See you later. Oh, me too, buddy. Me too. Так. А, вось яно што. Мы, оказывается, гэта была нейкая там забаўка дзеля Нікса выключна. Няхай. Так. Што ў нас в такім выпадку тут? Вернись. Пайкі. Пайкі нам не патрэбны, гэта факт. З Вакай паразмаўляць. Канешне. З кім жа ж яшчэ? 91, пабеглі. Я б хацеў усё ж такі паляцець ужо ў гэтай серыі, кудысьці з гэтай планеты. Вака, ты дзе? Унізе. Вось ты. Hey, with the nav computer and your repairs, how much am I gonna owe you? Okay, we're friends. We'll get to that. З якой нагоди гэта вы сябрамі сталі? You will, because I just found you an EML 850 compatible nav computer. EML And 850. since I know what I'm doing, І it's free. паколькі я професіонал, я твой. У No чым? catch. There's this old wreck buried in Amberine, and it's loaded with compatible parts. It's not stripped already? Look, I mean, we tried. The winds picked up, and not all of us have fancy speeders. Then part of it collapsed and sealed it off. Can't I just, like, boost one off a Pike cruiser or something? Not possible. Trailblazer's a custom job. Off-the-shelf parts won't cut it. You're lucky I even remember this wreck. Even luckier that I have a plan. I just, need a Class 11 power core. And where exactly am I supposed to get that? All kinds of places, like, you know, Imperial compounds. We barely made it out of that space station alive. You trying to get me locked up? I'm just trying to get your ship fixed. You're welcome. And, don't die, all right? Так. Ой, гэты карабель, канешне. Так, трэба выйсці адсюль, правда? 2,6 кіламетра. Трэба зараз знайсці спідер на выйсце. Тут не. Вось ён. Як заўсёды камера кудысьці глядзіць. О, дзякуй Богу. Туды, куды трэба. Так. Ведаеце, што б я хацеў паглядзець? Я б хацеў паглядзець. Гэта дзённік, гэта рэпутацыя, дзе нашая... О, здольнасці. Все ж таки толькі 3. Тут засталася што? А, з гандлярамі пагандляваць. А тут... перамагчы ворагаў, для якіх выкарысталі красамоўства? Сапраўды? І як? Тыпу, паразмаўляць і знішчыць? Ну, забіць? Ну, давайте паспрабуем. 6 разоў, так? Тут з гандлярамі. Добра. Сэло. Што ў цябе яшчэ засталося? Прынесці трэба папрасіць. Добра. І яшчэ неяк парадаваць. Так, тут поликарбонат маецца, помнажальнік маецца, кампрэсара не маецца. І тут, што гэта ўвогуле такое? Ампулы з бактаю. Грубае палатно, скура нейкай робамы і ткань з дзюравалокнаў. Гэта потым адкрыецца, зразумела. Так, а тут гэтае... Адцягнуць увагу. Контракт на пранікненне. Розныя дзеі. Контракт на контрабанду трэба выканаць. Ну, магчыма. Зразумела. Добра, паляцелі.
2,6 километра у нас упереди. А чому не працює Shift? Що не так уже? А, типу ён у городі не хоче використовувати, зрозуміло. У лесе валунов. Имперская станция связи. Ми на території пайків. Ух, паркур. Вось гэтая гара мяне прыцягвае, калі што. За гэтую дзірку пасярэдзіне. Цікава, ад бластеру. Вы што, не адчапіліся яшчэ ад мяне? Так, імперская тэрыторыя. Забороненная зона. Злазим. Табе чого? Ты хто такі? Може у тебя скура есть? О! Ага, цікаво. Ты паглядзі на гэтую жывёлу. А, гэта тыпу сабака, якая валялася, памятаеце, у гэтай у вёсцы рыбакоў. Стаяць, пазіраюць усе бакі. Давай так, працягнемся. Leave the area at once. Ты позаважив ці як? Такий позирай на мене. Зверху. Хто тут вошкається? О, гляді, сходи зроблені випадково так, да? Воу. Эти. Кто там, где атакую кого? Вы что, шалёные? О, зверь напал. Готов пячорить иди? Stay quiet, Nix. We'll report in if I see anything. Это забаговался той хлопец. Подойди. Шмяк, готовы.
Так. О, тут уваход таки есть. Не? Нема. Так. На Е. Давай, давай, давай. А подняться хоть не хочешь? Все, зрозуміло. Гэта толькі дзеля таго, каб спусціцца. Больш ні для чаго. Я правильно зразумеў, не? Не, неправильно. И опа. И далей что? Сюда? Давайте поглядим, что тут может быть. No one's getting by me. А мы на орелях. I'm at that Imperial compound, Walker. Good. Now remember, Class 11 Power Core. It'd probably be near an engineering area, but somewhere a little more secure. Maybe look for an office, a smaller room. Так, так, так. Так, так, так. Униз. Унизе нікого нема. І он там ходить, гэты сюда. А, глядите. А я тут пройду до його, не? Один и другим. Офицер. This doesn't look good. Та, блядь, забей уже його, ну насамреч. Pinned down. У вишику. Так. Хуй с тобой, подыхай. Блять. Знову кустелс. Знову стежки шукать. Ви серйозно? О, холера ясно. Okay, stay quiet, buddy. Давай уже. Ой, боже мой, боже. Ты можешь подняться на гэтых орелях, ці не? Дон-дон-дон. Где гэта? Ён там і стаіць. Снайперская винтовка тут маецца. Добра. Гэта
гэтый для нас небяспекі ніяка не прадстаўляе, бо афіцер той будзе на нас глядзець, ці павернецца ён сюды ці не, ці ён толькі ўзад уперад там ходзіць. This is it, I guess. А ён павярнуўся да нас, павярнуўся. Гэта зразумела. Усё, гэта максімум. All right, we're clear. Так, 1, 2, 3, 4. Жоўценькая маецца і гэтая маецца. Давай так, 1, 2, 3, 4. Неправільна. Раз, два, 3, 4. Халера одной засталося, во. Што гэта ўвогуле? Ось так, няхай будзе ўключанае, выключанае. Так, мне трэба сюды, вось у гэты будынак. No. Loved my old captain. Always led from the front. Went to his funeral last week. Так, його треба тут покласти в такому випадку, ні? А потім подійти до гэтага. Пам'ятаєте такую мелодію? Мені ж нагадала гэта пілімканне. Давай. Time to distract them next. Do you think I'll be up for promotion, man? Get it! Давай, хутчэй, падыходь. Лягай адпачываць. Падыходзім збоку, ён нас не бачыць. Так, добро. Можно спокойнее тут быть. Давай, вставай уже. Пошкодить. Чекай, где гэта было яшка? This looks like an engineering area. Угу. Блять. Где логика? Кто мне подкажет, где логика в этой гульне? Супокойся ты. Раскричалась она. Что гэта ліфт? Ну, хіба што. Над чым яна працавала, не зразумела. Так. Спраўдзім, што тут? Не хочу. Дзякуй. А тут? Ось тут лепш. Давай. Тут нічога не дзеецца. That's a power core. Подойдя на сюда, не? О, там увогуле кабінет. Може, там треба було увайсці ў гэты кабінет? Давай хутчэй сюди. Need a distraction, Nix. Яна яшчэ з кулямётам. Давай, падыдзі да яго. Ну і ідзі адсюль.
Нікс. Nix, go get the Bacta. Так, як увійти сюди? Good job. Нікс увійшов, а я не можу? Слухайте, тут ні вентиляції ніякої немає, нічого. Ти один тут, ні? Та виходь ти наліво одразу. Добре. Так, Нікс. Nix, it's showtime. All clear here? Get that thing out of here! Leave me alone! Недзе яшчэ трэці маецца, там другі, трэці афіцер. Так, трэба таго зняць усё ж такі. The locals ought to give us more respect. А чаму ён глядзіць у сцену? А? Паглядзіце. Roger that. Там было написано штурмавік лох ці што? Чаму ён узіраўся туди? Так, доступ. Давай. Открыли, не? Вось, открыли. Икс. Прыгнуться треба. Один. Усё. Другі і усё. Тресь. Готово. Бляха, я зноўку іншага афіцера не заўважу. Дзякуй Богу, гэтая гульня дазваляе такое вырабляць. Памятаеце, фільм быў такі «Дзетка на $1 000 000»? Мне падаецца, я ведаў, з каго малявалі гэтую дзяўчыну. Всё, гэта не трэба. Так, нам сюды. І турелі, о, і камеры, і дадзеныя, супер. Усё на свеце, давай. Першая, раз, два, три, чатыры. Ага, есть першая. Давай сюды. 3, 4, 5. Нема, о. Раз. Не. Давай не ты першы, вось так. Трэці і чацвёрты. Так, это уже было першае, потым гэта першае. Не атрымалася. Давай ты першае, ты другое, ты трэцяе, а ты чацвёртае, не? Не атрымалася. То бок першае ў такім выпадку будзе гэтае. Другое будзе вось гэтае. Трэцяе будзе вось гэтае, чацвёртае гэтае. Ха-ха! Получилось, атрымалась. Так. А навошта її адключаць? Хай яна працуе на мяне. Камера і перадача дадзеных. Добра. О, мы ж зараз можам павярнуцца да той штукі, якая была жоўценькая. Магчыма, там усё адкрыта, не? Так, адкуль я прыйшоў? Адсюль я прыйшоў. Што, я ніяк яшчэ ўвайсці сюды не магу? Нікс, несі сюды. Nice.
Ой, каб яна была мне яшчэ патрэбная. А гэта ты мне не прынесеш, не? Go, Nix. You know what to do. Все, было значно прасцей. Class 11. Perfect. Так, мы прыйшлі, адкуль мы прыйшлі, божахна. Мы ж недзе паўзлі там па версе. Правда ж. Гэта ўсё не тое. Тут стаяў. А мне б наверх выбраться. Я не хочу тут ісці. Я хочу наверх. Як увайшоў, так і выйшаў. Там было бяспечна. О, блядь, вось жа яно. Давай, падымайся. Ну, тут хлопцы ляжаць усе, які адпачываюць даўно. А што гэта такое? А, выклікаць турбаліфт. It's a real rush riding a speeder through that open country. Вось і ўсё. Навошта нам гэта ўсе складанасці, правда, не? Давай. Бяжы, дзяўчына, бяжы. Так, ногі не зламаем сабе, ці зламаем? Нават колени не подрапали. Не, тут нельга выклікаваць гэты. Сидзі, жыво і жывёла. На ўцёкі. Такі собі блокпост хлопці ви зробили. Well, Nix, if Walker's right, this part means the Trailblazer will take us anywhere we want. And a big score, we set for life. We've come a long way from the Workers' District, buddy. 500. Так, еще 200 метров, ну-ну-ну. So this nav computer, it'll be pretty easy to find, right? You just need to get through the maze of hallways, climb through some ancient rubble, and hope the whole thing doesn't cave in on you. Oh, easy then. Reports of suspects near Moyd Listra are coming in. Proceed to the area and arrest her. Hey, I think I'm at some kind of tunnel. That'll lead you to the wreck. Only way through is with that speeder mod. О, ось оно що. Тільки так треба було. Ей, дівчина. Я хоч сюди їду чи ні? Я ж тебе не розумію.
Так. А ліхтарик у тебя есть? Включи, крыласка. Walker, I'm here. What do I do? All right. Install the power core and hit the capacitor with your ion blaster module. With the core in place, the door should open right up. Core goes here, I guess. Бачили эту анимацию? Let's power up the core. Так, это взять треба другое. Так. І ось сюди стріляти. He was right. Wow. Look at this place. Walker, I'm in. Amazing, right? Ведаєте, що нагадує? Something Uncharted. special. Now, Прям if you're капець як real brave, нагадує. so good luck. Good luck. Сапраўды, бляха, як у Uncharted. Пам'ятаєте таку гульню 100 годів тому була? Може і не 100, але давно. Дівчина, бляха, перед тобою же. Что далей? Далей. Так. How's it going? I mean, a hyperdrive doesn't really need a nav computer to work, right? As long as you don't mind ending up in a black hole, no. Oh, great. And I'm guessing the bridge is still further in. Hey, if it was easy to get to, that computer would be gone by now. Так, куди нам тут? Не, як давно він тут упав, правда? Може. Thing is huge. І не How am I кажи. supposed to figure out where the bridge is? Так, просто вниз поки що. Блять, перепужався трошки. Але як же ж без гэтага, бляха, усі гульні. Walker, Менавіта на гэта завостранае, не? Why do you think we stopped scrapping it? Everyone figured it wasn't worth the risk. except you. It's a calculated risk, Kay. And Calculated risk. Куди ти сягаєш? Ой-ой-ой. Скрипти. Тиснуть можна було тільки на W. А я натиснув на WA. Дурень же ж, ну. Старий. Ой, нішто я пропустив гэта адразу. Давай, дзяўчына, давай. Баба, бачыце, скрипты працуюць як належыць. Галоўнае ведаць пра іх. Так, куды нам? Чакай. Можа наадварот улева? Не, улева не павінна быць. Тут таксама не. А, во, бэлька. А тут ты ліхтар уключила, а там не хотела. Пацуки. Тиши, тиши, тиши. Проходим сюда.
там нечто? Ой. Просто скакать. Тут ніяк, тут нічого. А, ось уже ж. А де тут? І ось тут. Страшно. Девушка, а ты дорогу запоминаешь, ці ні? Was this the ship's reactor? Это что, повинен быть скок веры, ці что? Куди мне тут податься? Ось сюди. Так, ось там. Так, а сюди не треба на гэту круглу платформу, не? Зарано. Гульня на гэта не была разлічаная. Давай, давай, подгружайся хутчэй. Ось так, ось правильно. Так, сюди скакати не треба, сюди треба. Так, спускаемся. Пяску насыпали. Пробрался б кто, не? Looks like the way to the bridge is shut. Maybe if we get the reactor going. Так, знову куешка. Так, недзе прачытаў, што левел-дызайнеры заўсёды малююць жоўтым месцы, куды трэба ісці. Там у гульнях цяпер заўсёды шукаю на экране ўсё жоўтае. А фактычна так і ёсць. Вось зараз ты бачыш, што трубы жоўтымі памаляванымі, але вось там, дзе ты падказаў паглядзець на правы бок, там толькі былі акрайчыкі памаляваныя, не цалкам. І вось тут на гэтым узроўні таксама была проста рудая труба нейкая. Ну, бэлька, не труба нават. То бок тут левел-дызайнера, судзячы па таму, як яны гэта зрабілі, і было як найменей трое. І кожнага нешта там сабе прыдумляе. Дзяўчына, а ты гэта вось на плечах панесеш, як? I think I'm at the reactor. That's your best bet. It's probably a multi-step activation from bottom to top. If it works at all. Узнавіць сілкаванне рэактару. Сур'ёзна? Усё? All right, that should warm it up. І не кажы. Гэта толькі разграў. А ў апошні час, слухай, Александр, я ж заўважаў нават, што ў апошніх гульнях белым адзначалі. Кавалкі, дзе ты там зачэпіся недзе і ўсё такое. Каб яно выбітнае было. Бо жоўты
Хіба што ўсім надакучыла, ці што? Што рэактар запрасцілі, а мы з ім побач? Okay, reactor's up. Now let's see if it'll power the rest of the ship. Пойдзе ли сілкаванне па ўсяму караблі? Ну і куди нам падзецца адсюль? Okay, I think we gotta climb up to the top. Так, непасрэдна па рэактару, я так разумею. Так і ёсць. Што гэта зараз было? А, типу, паспей прайсці. А раней як яны сюды дабіраліся, а? Нешта нічога не бачу. Hey, I think that actually worked. That should get us to the control room. Я б на твоє місце не був таки задоволений. Yep, I'll walk it off. А-а. Не сюди, не сюди. Ці вона дозволить сюзисти, ні? Бля, гэта што, мне зараз па рэактары трэба лезці зноўку? Вы серьезно? О, приехали. Давай. Дзе гэтыя акенцы жоўтыя? Так, яшчэ раз, яшчэ раз. А, там бэлька была. Вось гэтая. Ліфт. Падаймай мяне. Ну, што белы, што жоўты амаль аднолькавыя колеры. Па стылі просто можна недзе іншы больш пасуе. Можа быць. Амаль аднолькавыя, гэта, канешне, гучыць вельмі цікава. Waka, I think I'm almost there. That's great. Добре, добре. Yeah. You okay? Huh? Oh, yeah. Just fixing the Trailblazer. Hurry it up, okay? Передача дадзеных. Што тут у нас? Кастыля нейкі. Няблага для простага механіка. Канешне, няблага. Так, што тут? Нема чаго? А мне закрыць не трэба. А дзе гэты мост? Куды мне трэба? Яшчэ 7-6 метраў. Вось ён.
гэта ўсё журналы. Калі што цікава вам гэты лор маленечкі, то на паузу націскайце. Не? Пракрасціся на восток. Сюды. Gotta be a way to get that lift to come down. Так. Turbo lift works too. Looks safe. Я б так не сказаў, што ён выглядае надзейным. Паехалі. This better be worth it. І... туди треба скакати. Давай. Так, там так само караскаться. Ну, давай. Скалы. Гэта як? А што, не было іншых тэкстур, толькі скалы? Халтура. Walker, I made it. Huh? Oh, yeah, perfect. Nav computer will be in the console. Okay. Так, мы знайшлі больш нічога. Нешта там яшчэ ёсць. Пачакайце хвіліночку, я тут залутаюся. То будзе нешта карыснае, а я гэтага... Нешта там узрываючыся. I can't pry this open. I think it needs authorization. Патрэбна аўтарызацыя. Што? Ты ж тут усё зламываеш на раз, два... 10, 9... з іншага боку. Засталося дастаць навіка. Што? Хто гэта? Those are Zerek Bash agents. How did they find us? Як яны нас знайшлі? Дзяўчына. Nix, be careful. Something's not right about this, Nix. Let's grab it and go. Now. Давай хутчэй. This looks like a nav computer. Don't be mad, Kay. I mean, I knew what she needed. I know what she's been through. I'm the one who fixed her. You're gonna kill me for a ship? No. For the Trailblazer. Zerek Bash wanted you alive, but I can't afford any loose ends. Пойдём. А ты кто? Neither can I. Вейл. Vale, right? If this is about Lero's ship or the rebels, it's just a big misunderstanding. I don't care. At least hear me out. Nix, run!
Нішто собі нешта понажимала. Вось гэта фарт. Come on, Nix. Run. Oh, this way. Бах-бах. Абавязкова павінен быць калідор, дзе вакол усё ўзрываецца. Я не ведаю ні одной. Got the wrong person. Zarek Besh found us. This is bad. I knew we were here too long. Come on. Это что такое? Койки? Не, ну синематики тут вельмі прыемныя. Вейл. Let's just take a second here. Enough. В сенсі. Just come quietly. Who are you? Run. I said, run. О, глядите, наш лесопед. No. We need to get out of here next. Keep running. We'll jump to anywhere else if the ship's even there. Oh, this can't keep happening. From now on, it's just you and me. Я Nix, терминатор, like я it should прошу be. тебе выратовать. Толькі гэта не Т-800, гэта ты пой не ведаю. Ён такі абдрапаны быў, можа гэта Т-400 быў. Я памятаю, што у кінасерыі «Зорных войнаў» у яго было імя. Ну, маецца на ўвазе тыпу AT-AT, нешта такое, памятаеш? То бок гэта не абы-які робот. Ён серыйны і у яго ёсць назва. What if that droid was another hunter fighting over my bounty? Каб ВРВ быў у чаце, то можа ён і ведаў бы. Stupid stolen ship? That veil person almost had us. We need to get rid of this death mark. Fast. Полетели. We found our stolen supplies at a pirate camp, and a SWAT team is on its way to recover Imperial property. Мы, коли что, тут их отбирали уже. Ну што, гэтай серыі мы збяжым з гэтай планеты ці не? Недзе тут уваход, мне падаецца, быў, не? Не тут. О, наша пляцоўка. Ты сыходь. We need to get out of here. She'll be here any minute, I'm sure. You hear that, Nix?
Тільки не кажеться, що це той робот. Це хто? Kay Vess. We meet at last. Хто Who are того you? гуляє? Saving you was hard. I'd rather not kill you. Логічно, цілком логічно. Jalen Vrax. And I hear you got into Sliro's mansion without these. Where'd you get this? It's what I do. Secrets, contacts, credits. I'm the one who brings them all together. Varric, this really is Lero's mansion, isn't it? Mm-hmm. And the schematics for a safe filled with 157 million credits worth of unmarked Beskar ingots. And I can get you inside. А можна мені трошечки згадати суму? You got a droid smith to shut up that gatekeeper? Enough explosives to blow through that chromium time lock? And don't forget, Sliro's amped up security since your last little visit. You'll need 2 slicers to get in. Get in. How about getting out? If it wasn't for Nix, I'd be in the ground. You'd need an enforcer. You'd need a whole crew. That's right. With half the prize to split however you like. This job, it's a death wish. Well, you're already dead, Kay. Sliro runs the most lethal syndicate I've ever seen, and he wants you gone. You want to live? Push back. Rob his fortune, buy your freedom. Чому не взламати би його базу даних There's a і reason відмінити people like це me don't замовлення? push back on Так people like нельзя. Sliro. Survival. Exactly. And I, for one, am tired of fighting for the scraps left by rich, overdressed tyrants like Sliro. This is our chance. Типова You and I мотивація. can break him Вже обридло це. together. You really don't like this guy. I'm just trying to tip the scales for people like us, Kay. What do you think? I'm in. ND5 has the list. Track him down. Get our crew. Oh, and don't stab me in the back. ND's program too. Make sure that doesn't happen. Galaxy is yours. Вся галактика твоя. Мы что, сегодня не полетим в этой серии, ты что? I believe if you follow the plan, no one gets hurt. Great. Написали, что у нас мается новый член команды, при этом не узгадали, что позбавились одного. Ну і холера з тобою, як кажуть, бляха-муха. Я лічу, що ми все ж таки здоліємо отсюда вийти на іншу планету. Куди? Що реді? Куди реді? Кому реді? Дадено на планшеті? Не хочу. Это взять. I'm off. Good. Давай. Гиперпространство. Новая задача. Кей пообещала Вракс ага. Собрать команду. Ташара. Лашара. Это что? Это Данка. Так? Давай мне это на 500 всего. Некие тени. А, это знову у гэтым. Is there some sort of problem? Не-не-не-не, полетели. So, what are the rules here? How do we make this work? You don't betray Jalen, and I don't blast you. So you're my babysitter. If that is what you want to call it, fine. With Sliro after you, you clearly need protection. What's Lero's problem? He runs a whole syndicate. Who cares about one stolen ship? You broke into his mansion, hid his vault, and stole his ship. I imagine Sliro wants you and whoever you worked for to disappear. For good. With me on board, you might live long enough to complete the job this time. Uh-huh. Just, stay out of my way, all right? Now let's go. Okay. Whenever you're ready. Давай. Vess. Кейвес. Полепшення бластеру. О. See you А later. де я там чекаю? Ось тут?
Полепшення у нас усі. Які модуль можна усталювати? Які? Вось гэты? Яна дапамагае страляць хутка. Тра-та-та-та-та. Хуткі, лёгкія, а гэта цяжкія, так разумею, нейкі там будет бабах. Нешта падобнае, не? Усё, так. Навошта мне туды ісці, не разумею. Бо я сабе выбраў гэтую задачу. Так. У гіперпрастор трэба ісці. Это означае, што нам за стырно? Так, не? Гэта выйсце. Дзе моя крэселка? Не хачу. Паляцелі. Надакучыла мне на гэтай планеты. Давай іншую. Та-та-та-та! Як эпічна, га? Yeah, this nav computer will fix that. Can you hook it up for me? Дыр-дыр-дыр-дыр. It'd be hard to recruit a team without one. Oh, right. The team. The I team. know a droidsmith on Akiva. What do we do about the others? Jalen's left you a list of contacts and I've plotted their coordinates. Do you want to recruit your own droidsmith? I can tell him. Other than that, there's a heavy we could recruit on Tatooine and a safecracker on Kijimi. Which is where I'd recommend going first. На Кеджиме. Так, X и, конечно, Кеджиме. Так, Е выбрать. Spooling the hyperdrive. Полетели там, Джей. Уперед. Let's punch it. Ух! Новая ячейка для маленького талисману з'явилася. О, кат-сцена, ну-ка. Синематик. KVS isn't working alone. Before I built Zarek Besh, my family built ships on Corellia. Did you know that? I did not. This model, the EML 850. Inconspicuous, virtually indestructible, perfect for the underworld. But they were expensive. Durasteel plating alone cost a fortune. There was a BX Commando. Unfortunately, there were other ships that could do the job for much less. I just need more time. I hire you because you are one of the best hunters in the Outer Rim. Then I tell you someone broke into my private vaults and stole one of the last EML 850s in the galaxy, and you assumed she was working alone. Do you know what happened to these ships? Destroyed. Repurposed. Але ж його голос бридкий, правда, ні? You understand? I'll find her. I just need... Ти чоловік такий собі. Не надто приємний менеджер. Оу, это что такое? So, this is Kijimi, huh? Looks cold. And dark. That's the least of our problems. The Ashiga clan's been running the underworld here for decades. But Crimson Dawn is looking to seize control. Queen Ashiga is determined to destroy them. Well, then let's just get the safecracker before that happens. I'd move quickly through the nebula. It's swarming with smugglers and spice runners. Hey, I'll fit right in. Як-небудь, давай проверим. Rookies stand out on Kijimi. I'm going to talk to my contacts down there. See if they have any work for you. I can find my own contacts. You can try.
А тут так само гэтая групоўка маецца, як і крымінальны Дон, як яго? Толькі не Кадырова, гэты. Крымінальнае світанне, во. Чухо, хутчэй. Паверніся. І што гэта такое? Всё, зразумеў. Так, гэта проста нейкія кропкі. Кіджимі. Паляцелі на Кіджимі ў такім выпадку. Whoa, what is that thing? Is it alive? Сэнсе жывое, гэта што такое? Што за скарбы? Дзе? Я не бачу. Стой, дзе гэтая вобласць, якая тут называецца скарбы? Это 10, гэта не тое. Что тут? Гэта таксама нейкія піраты. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Не, ляцім на планету. У гэтым тумане нічога не знайсці ўсё роўна. Anyone listening? I need help. My freighter's been immobilized and I've got pirates chasing me through the sector. They're here. I need backup while I patch the engine. This is Kay Bess on board the Trailblazer. I'm coming to help. Hang on. Гэта тыпа нельга было у яго ўвогуле трапляць, не? Добра, -1. Watch where you're going, Kay. My fault.
Давай, трапляй. Ну и, короче, полетели на Киджиме. Okay, that wasn't so bad. Зразмировала яна, при гэтым мы збілі грамадзянскі корабель. Ну такое сабе. Вось гэта былі прыгожыя кадры. Не ведаю, як вам мне спадабаліся. О, Анюта прыйшла. Заўсёды мяне смешвала наяўнасць гукаў у космосе. Ну, ўсё ж такі даруйце. Ну, атмасфера, ну, прыемна ж было зараз, акшоні і ўсё такое. Ды усе гэтыя знаёмыя звукі такія, ну, з кінасерыі. Ну, прыемна ж. Hank's the best safecracker in the Outer Rim. We're not getting into Spiro's vault. Гэта што за кажан? She's also drowning in debt to the Ashiga. Ашига, Maybe Ашига. she should think about cracking some safes. We've got a welcoming committee. Welcoming Піу-піу-піу. committee. Ну, так і є, Awful of піу-піу-піу. you. That wasn't me. Watch your back, Kay. А памятаеце, быў такі прыкол, хадзіў у інтэрнэце шмат гадоў таму, пра тое, як мент на дарозе стаяў, хлопцы яго здымалі на камеру і агучвалі, нібы ён там стаіць такі на хуткасць. Калі мент стаіць на хуткасць з гэтым радарам, I'm heading out. і хлопцы замест яго піу-піу-піу-піу. Смешна ж было, ну. Замяніць міску. О! Супер. А што за бонус? Чакайце, што за бонус ён дам мне? О, ён будзе адкідваць гранаты. Супер. У такім выпадку супер. Што за тэрмінал? Да нічога няма. Слухайце. Мне спадабалася. Урэшце рэшт, не гледзячы на тое, што сённяшні вось гэты стрым выйшаў даволі складана за кошт таго, што было ажно 2 стэлс-рэжыма прымусовых. Але ўрэшце рэшт, дзякуючы таму, што мы ўсё ж такі вылецелі з гэтай планеты, мы даляцелі да новай, я прапаную адкласці гэта на заўтра. Бо зараз браць нейкую місію мне часу не хопіць, а магчыма, тут не будзе ніякай кароткай місіі, тым больш я наперад не ведаю, дзе тут што лягчэй рабіць. Вось. Я б хацеў скончыць, працягнем заўтра на новай планеце, на Кіджиме. Вось. І калі што, абавязкова ставце падабайкі і падпісвайся на канал, калі гэтага яшчэ не зрабілі. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, і мы з вамі сустрэнемся заўтра, таксама будзем праходзіць зорныя войны, глядзець, што будзе адбывацца на гэтай планеце. Усім пакуль.